Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Знакаміты цягнік перамогі сустракалі ў Маладзечне ў нядзелю. Унікальны перасоўны музей упершыню прыбыў у наш горад. Белая Русь з любоўю да дзяцей. Актывісты грамадскага аб'яднання віншавалі мам, якія нарадзілі дзетак у Дзень незалежнасці. Гучаць цымбалы на зямлі Купалы. Традыцыйны рэспубліканскі фестываль паэзіі, песні і народных рамёстваў адбыўся ў Вязанцы. Знакаміты цягнік перамогі сустракалі ў Маладзечне ў нядзелю. Гэта унікальны перасоўны музей, што прысвечаны падзеям Вялікай Айчыннай вайны. У наш горад цягнік перамогі прыбыў упершыню, і на працягу ўсяго дня наведвальнікі маглі знаёміцца з экспазіцыяй. Падрабязнасці ў нашым сюжэце. 10 тэматычных вагонаў, десяткі скульптур, відэапраекторы, светлавыя і гукавыя эфекты і нават унікальныя пахі. Цягнік перамогі – гэта маштабны гісторыка-асветніцкі праект, які стварылі ў Расіі ў рамках святкавання 75-й гадавіны перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Кожны з 10 вагонаў прысвечаны пэўнаму этапу вайны. Як расказалі арганізатары, экспазіцыя унікальная і колькасцю шматфігурных кампазіцый і сваім мультымедыйным суправаджэннем, аб'ёмны гук, тэатральны асвятленне, спецэфекты, галаграмы, панарамы баёў у віртуальнай рэальнасці, трохмерная камп'ютарная графіка. Для кожнай экспазіцыі напісана свая музыка. Можем добраться практически до любого города, где есть железнодорожная станция, и показать наш уникальный музей. Все делятся впечатлениями, впечатления всегда разные, то есть кто-то задумывается после экспозиции, кого-то очень сильно пробивает на эмоции, люди выходят со слезами на глазах, кто-то просто остается пораженным количеством и качеством нашей экспозиции. Маршрут экскурсії ахоплівае кожны этап ад пачатку вайны да вяртання дадому з перамогай. Ёсць у цягніку і экспазіцыя, прысвечаная подзвігу абаронцаў Брэсцкай крэпасці. Музей пастаянна ўдасканальваецца і дапаўняецца, хоць месца і абмежавана. Так экспазіцыю дапоўнілі дасягненнямі і распрацоўкамі айчынных навукоўцаў, якія ўнеслі значны ўклад у перамогу і развіццё сусветнай навукі ў цэлым. А ў 2023 годзе з'явіўся новы вагон аб трыбунале над нацыстамі. У нас понемногу добавляются фигуры, но также в начале 23 года был добавлен вагон, посвященный процессам Нюрнбергскому, Токийскому и Хабаровскому. В начале экспозиции мы можем увидеть преступление отряда 731 Квантунской армии. И в последующей части вагона можем уже лицезреть часть Нюрнбергского процесса. У Маладзечні унікальны музей прымаў наведвальнікаў на працягу аднаго дня. Сустракалі цягнік перамогі ў нашым горадзе сотні чалавек. Каля чыгуначнага вакзала адбыўся мітынг, удзельнікі якога гаварылі пра подзвіг беларускага народу ў гады Вялікай Айчыннай вайны і пра цану, якую наш народ заплаціў за перамогу. Мы должны знать эту историю, мы должны гордиться этой историей, мы должны передавать ее из поколения в поколение, с тем, чтобы наши дети, наши внуки гордились прошлым своего народа и с тем, чтобы никогда в будущем не допустить подобного на нашей земле, чтобы всегда сохранить мирное небо над нашей родной Беларусью. Да памятнага знаку гонар вызвалення горада маладзечынцаў склалі кветкі, і цягнік перамогі прыняў першых наведвальнікаў. Сотні жыхароў гасцей горада захацелі сваімі вачамі ўбачыць экспазіцыі унікальнага перасоўнага музея. Цягнік перамогі ў нашым горадзе упершыню. Цікавасць да экспазіцыі непадробная. Пасля экскурсіі абыякавых не было. У тых, хто выходзіў з цягніка, мноства эмоцый. Очень все впечатляет, организовано, все хорошо. Да, класс. Мурашки по коже идут, когда идешь и смотришь это, все в наушниках прослушиваешь, прям супер. Мы знали это, случайно, хотелось бы, чтобы как можно больше людей узнали про это и была возможность посетить, потому что это невероятная часть нашей истории. Плачу просто, в восторге. Спасибо вам большое, это нужно показывать нашим детям, нашему поколению, потому что, чтобы знали, чтобы помнили. Я это все на слуху слышала от своих прадедушек, прабабушек, бабушек. Они все это переживали. А детям это нужно показывать, нужно рассказывать. Я очень рада, что мне удалось сюда попасть, так как мы сами из Могилева, и вот только в Маладзечну мы смогли сюда попасть. Невероятное ощущение, мурашки по коже. Я просто удивлена, что очень
красочно. Очень красочно, да, и до мельчайших деталей было все здесь показано. Ну, я, конечно, из того поколения, что еще родители живо рассказывали. Фильмы в наше то время, черно-белое телевидение, кино было очень впечатляющих, книг было много, читали, конечно. И сейчас все это обновление в памяти, сейчас вот фильмы идут. Все это, конечно, живо по восприятию. Ну, как мы тогда по книгам, сейчас то информации очень много. А у нас еще очень живо все это, конечно, хороший поезд. Все очень, очень реально отображено, Да, поэтому очень реально. живо впечатляет. Сваё падарожжа па Беларусі перасоўны музей завяршыць 21 ліпеня, наведаўшы 23 гарады нашай рэспублікі. Пажаданні ад жыхароў Маладзечна, якія яны агучылі нашай здымачнай групе, каб у наступны раз наш горад зноў уключылі ў маршрут цягніка перамогі. Вольга Трубач, Алексей Андраеўскі, МКТБ. Белая Русь з любоўю да дзяцей. Сёлета ў 16 раз па краіне прайшла акцыя, якую правялі актывісты грамадскага аб'яднання. Мерапрыемства традыцыйнае, і вось ужо шмат год у цэнтры ўвагі мамы, якія нарадзілі дзетак у Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь 3 ліпеня. У маладзечанскім роддоме ў гэту знакавую дату з'явіліся на свет 4 немаўлят, 2 хлопчыкі і 2 дзяўчынкі. Вот 3 июля теперь для вас будет двойным праздником. Вместе со всей страной вы будете отмечать День независимости нашей страны и, конечно же, рождение своих детей. Поэтому поздравляем вас, поздравляем ваши семьи, желаем вам всего самого наилучшего. Конечно же, здоровья, счастья, благополучия, мирного неба над землей. Хотим пожелать, чтобы ваши детки росли здоровыми и радовали вас. И чтобы в вашей жизни было как можно больше поводов для радости и гордости за их судьбу. Наша страна является одной из самых комфортных стран для жизни. И в рейтинге благополучных стран для рождения детей Беларусь занимает среди стран СНГ первое место. Поэтому, что я хочу сказать? Рожайте детей как можно больше и будьте счастливыми. Шчырыя словы пажаданняў выказала мамам, іх малышам і сем'ям старшыня Маладзечанскага раённага савета дэпутатаў Людмила Кананович. В нашем государстве действительно очень много делается. И только 11 видов пособий, представьте. И сейчас вот и денежку вы получите, то есть тоже это очень хорошо. Но не все измеряется деньгами, да? Самое главное, что у вас наследники. Продолжатели вашего рода. Мальчишки продолжат фамилию, девчонки станут такой, опорой хорошей для вас, мамочки. Поэтому здоровья вам крепкого-крепкого. Добра и мира, чтобы ваши детки вас радовали, чтобы они реализовали все ваши мечты обязательно. 2 мамы, Алена Шумская і Алла Гушчо, паедуць дадому ў статусе шматдзетных. У Алены цяпер 3 сыночка і лапачка-дочка. У Аллы 2 сыны і дачушка. У абедзвюх жанчын нарадзіліся хлопчыкі. І абодвум бацькі, не згаворваючыся, далі імя Ілля. Пакуль малышы усміхаліся ў снах і набіраліся сіл, мамы рыхтаваліся да выпіскі. Это стаж уже, что мне не трудно, что я уже и внучек растила, внучкам по 5 лет двоим. Я как-то, само по себе, в душе. Садик, школа, там уже сам будет выбирать, куда что. Еще этому тут 3,5, тоже не знаю, чем он будет заниматься. Уже буквально знает, до 10 по-английскому читает уже. Садик ходит, умный такой. А тут не знаем уж, как это такой будет. Планы, наверное, хочется, чтобы все дети наши дружили между собой. Как-то воспитать их максимально в комфорте, заботе и любви. У нас есть квартира, но хотелось бы дом большой, побольше для семьи. Аллу Завадскую чакаюць дома ўжо з другім дзіцем, дачкой Сафіяй, а Элла Вайтович пакуль асвойваецца ў ролі мамы са сваім першынцам, таксама дзяўчынкай Лалітай. Первый ребенок, очень волновались, переживали, поэтому это было обоюдное решение пойти на партнерские роды. И, в принципе, мы не пожалели, поддержка была колоссальная. Партнер справился на ура. В 22:40 родилась девочка, наша доченька, и папа перерезал пуповину. И далее в 23:00 все родзалом отмечали салют рождения нашей доченьки.
Акцыя Белай Русі такога кшталту не адзіная ў горадзе. Віншаванні і падарункі атрымліваюць мамы з немаўлятамі і ў іншыя знакавыя даты. Крок да поспеху. Новы сезон рэспубліканскай інфармацыйна-асветніцкай акцыі стартаваў у чэрвені. У летніх аздараўленчых лагерах і санаторыях на сустрэчы з дзецьмі і падлеткамі запрашаюць вядомых дзеячаў культуры, мастацтва, навукі, спорту, прадстаўнікоў сілавога блоку, грамадскіх аб'яднанняў, работнікаў вядучых прадпрыемстваў краіны. Хлопцы і дзяўчаты, якія адпачываюць у аздараўленчым лагеры Івалга, сустрэліся з дэпутатам Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Дзянісам Ушацкім. Раней ён узначальваў маладзечанскі гаррайаддзел па надзвычайных сітуацыях і расказваў дзецям аб працы ратавальнікаў. Таксама кожны змог задаць дэпутату свае пытанні. Дзяцей цікавілі самыя розныя тэмы. Дзе можна атрымаць прафесію ратавальніка, чым займаюцца дэпутаты і нават якія адзнакі Дзяніс Ушацкі атрымліваў падчас вучобы ў школе. Не абышлося і без падарункаў. С детьми довольно просто общаться, потому что дети – это такие, скажем так, такая категория, которая всегда задает простые и актуальные вопросы. Поэтому здесь главное не выдумывать, а отвечать от себя, от сердца. Сустрэчы ў рамках акцыі «Крок да поспеху» – гэта матывацыйныя гутаркі ў нефармальнай абстаноўцы. Спікеры расказваюць пра свой жыццёвы шлях і сакрэты поспеху. Сваім прыкладам натхняюць дзяцей вучыцца і працаваць, быць актыўнымі ў грамадскім жыцці. Успешный человек, по моему мнению, это тот, который может гордиться тем, что он сделал за свою профессиональную деятельность. И вот работая в МЧС за 5 лет руководства отделом, я считаю, что мне удалось добиться многого. Хотя всего в МЧС я отдал более 27 лет. Поэтому сегодня вот занимаю такую должность депутата Палаты представителей. Я окунулся в новое, скажем так, русло, в новое направление. И считаю, что за предстоящие 5 лет мне также удастся сделать что-то полезное и доброе. Хачу прызнацца гораду ў каханні. Мнагалюдна было ў выхадныя дні і ў парку Перамогі Маладзечна. Жыхары і госці святкавалі дзень горада. Іх увазе былі прадстаўлены канцэрты творчых калектываў устаноў культуры і адукацыі. Аматары дэкаратыўна-прыкладной творчасці арганізавалі выставу работ і праводзілі майстар-класы. На інтэрактыўных пляцоўках прысутныя праводзілі час цікава і з карысцю. Удзельнічалі ў розных гульнях, турнірах, конкурсах. Па традыцыі, з нагоды свята ўзнагароды атрымалі лепшыя работнікі нашага рэгіёна. Изменились улицы, парки, появилось много новых зданий, много новых проектов. Жители стали жить намного лучше. И все это как-то проходило на моих глазах. И поэтому, в общем-то, приятно видеть, что, невзирая ни на какие трудности и сложности, наши белорусские люди не теряют оптимизма, не теряют надежд на будущее. И все делают для того, чтобы наша страна жила еще лучше. И чтобы было мирное небо, что на сегодняшний день тоже достаточно актуально. Гучаць цымбалы на зямлі Купалы. Традыцыйны рэспубліканскі фестываль паэзіі, песні і народных рамёстваў адбыўся ў Вязанцы, на радзіме славутага песняра. Тэму працягне наш карэспандэнт. На Маладзечаншчыне усе дарогі ў ліпені вядуць у Вязанку. Штогод тут збіраюцца і прадстаўнікі творчай эліты краіны, і людзі, якія маюць спецыяльнасці не гуманітарнага накірунку. Усе ідуць і едуць да Янкі Купалы. 142 гады таму вось тут у хатцы арандатараў з'явіўся на свет Іван Луцевіч, будучы народны паэт Беларусі. Песняр нарадзіўся на Купале, таму, напэўна, і псеўданім абраў такі. Дачнікі і жыхары навакольных вёсак, маладзечанцы і мінчане, госці з іншых рэгіёнаў нясуць да помніка бюста кветкі, а затым становяцца самымі актыўнымі удзельнікамі свята. Прыязджаюць на свята ў Вязанку рамеснікі, каб здзівіць сваім майстэрствам людзей. На кніжным кірмашы можна выбраць што-небудзь з класікі ці твораў сучасных беларускіх аўтараў, а калі пашанцуе, то і з аўтографам мэтраў слова. Паслухаць вершы, пабыць на канцэрце фальклорных калектываў і бардаў, зазірнуць на выстаўкі мастакоў, набыць сувенір на памяць і ўзгадаць у душы паэтычныя радкі Купалы. Кожнае пакаленне нашых землякоў будзе шукаць і знаходзіць у творах песняра вобразы і сюжэты сугучныя іх часу, адкрываць па-новаму Купалу грамадзяніна, драматурга і паэта. Яго творчасць – гэта своеасаблівы летапіс жыцця беларускага народа, якая ніколі не згубіцца на рубяжах гісторыі. Алла Маркелова, Сергей Рутюнян, МКТБ.
Кветка шчасця і кахання. Святкаванне Дня горада у суботу плаўна перайшло бліжэй пад вечар у купальскі фэст. На пачатку казачныя персанажы запрасілі дзяцей на канцэртна-забаўляльныя і гульнёвыя праграмы. Хлопчыкі і дзяўчынкі з задавальненнем адгадвалі загадкі, расказвалі пра лекавыя травы і мелі цвёрды намер адшукаць папараць-кветку ў гарадскім парку. Дарослыя і дзеці сабраліся ў купальскі карагод ля амфітэатра, а затым артысты запрасілі гледачоў на тэатралізаванае прадстаўленне з удзелам творчых калектываў Палаца культуры «Маладзечна». Кульмінацыяй свята стала фаер-шоу і запальванне купальскага вогнішча. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.